На 2 тыдні разлічаны сумесныя вучэнні падраздзеленняў 38-й дэсантна-штурмавой брыгады і гасцей з Расіі, падраздзялення дэсантнікаў 104-го гвардзейскага дэсантна-штурмавога палка Пскоўскай дывізіі. Колькасць удзельнікаў каля 400 з беларускага боку і каля 100 расійскага. Кіруе сумеснымі дзеяннямі камандзір 38-й брыгады Дмітрый Соболь. Учения проводятся в три этапа. Первым этапом у нас десантирование личного состава именно на объект. То есть получена задача, вот, командир батальона примет решение выделить подразделение одно. Ну, вот. Это вот такое, скажем, не то что оно новое, у нас есть такие десантирования, как, скажем так, на объект, вблизи объекта, непосредственно удаление на объект, от объекта точнее. Ну, вот. Ну, вот здесь тематика предусмотрена, что десантирование будет практически на объект. Вот. Объект будет захвачен и удерживаться незаконно вооруженное формирование. Задача будет командира подразделения — это деблокировать эти объекты. Спецыяльнай падрыхтоўкі да правядзення вучэнняў не было. Тое, што будуць выконваць байцы 38-й дэсантна-штурмавой брыгады і госці з Расіі, гэта паўсядзённая работа такіх падраздзяленняў як у Беларусі, так і ў суседняй краіне. Хіба што ў расіян больш баявога вопыту, якім яны паабяцалі падзяліцца з калегамі. Целями учения поставлена задача: дальнейшее развитие нашего военного сотрудничества с силами специальных операций Республики Беларусь и как вооруженные силы Российской Федерации, так и в целом вооруженные силы Республики Беларусь. Укрепление этих отношений, ну и, естественно, как в каждом учении, это совершенствование навыков как солдата, так и подразделений при совместном выполнении каких-либо задач. У першы дзень сумесных вучэнняў дэсантнікі Беларусі і Расіі адпрацавалі спосабы зладжвання. Так званая актыўная фаза вучэнняў пройдзе на гэтым тыдні на беларускім палігоне Сахара. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».